За апошнія гады ў Гомель замест развіцця прыйшлі дзве хвалі: масавае знішчэнне архітэктурнай спадчыны і поўнае вынішчэнне грамадзянскай супольнасці. Усё, што фарміравала яго твар і гісторыю. Еўген Меркес адзначае, Валатаўская калісьці была адной з найстарэйшых і утульных вуліц. Драўляная забудова і клінкерныя тратуары захоўвалі атмасферу старога горада. А сёння гэта магістраль з патокам машын. Стары Гомель проста сцёрлі, не зафіксаваўшы, без абмеркавання і спробы захаваць. Як і дом сувязі ў цэнтры. Масіўны ў стылі позняга савецкага мадэрнізму, зараз выглядае як звычайная крама ў райцэнтры, бяздумна аблеплены бязлікімі панелямі. Хутка і абыякава. Набярэжная Сожа, па-савецку маштабная з велізарным патэнцыялам, але так і не стала гарадскім цэнтрам прыцягнення. Еўген хвалюецца, што прастора можа проста страціцца праз забудову таннымі часовымі кавярнямі альбо, чым горш, сталую забудову. Пасля 2020 года пад корань была знішчана і грамадзянская супольнасць, заўважае гісторык. Талака, экалагічныя і культурніцкія праекты, лакальныя адукацыйныя праграмы, а таксама філіялы агульнабеларускіх арганізацый. Мова на нова, якая стала не проста моўным праектам, а месцам сустрэч і стварэння супольнасці. Менавіта яны, невялічкія групы, рабілі горад жывым. Мы губляем не толькі архітэктуру, а людзей і іх голас. Гомель змяняецца ціха і зверху, без жыхароў, бяздумна і без адказнасці. Гораду важна памяць. Калі страты ніяк не фіксуюцца, горад назаўжды губляе сваю гісторыю. І аднавіць яе ўжо будзе немагчыма.